свой сцэнар будучыні Беларусі у нашым наступным сюжэце. Пачаўся тыдзень ад размовы з кіроўцамі літоўскіх фураў. Беларусь адмаўляецца выпускаць з краіны некалькі тысяч замежных цяжкавікоў. Патрабаванне ў шантажы афіцыйнай Вільні, сустрэчы чыноўнікаў паміж краінамі на высокім палітычным узроўні. Бо такі прэцэдэнт будзе сведчыць прызнанне краінамі еўразвязу ўлады Лукашэнкі ў Беларусі. Эта глупость была на политическом уровне. Пусть Министерство иностранных дел наше и литовское встречаются и разруливают эту ситуацию. Не разрулілі. Пасланнік Александр Вольфович толькі панаракаў на палітыку літоўцаў, а прэм'ерка Літвы прыгразіла Беларусі новымі санкцыямі з боку Брусэлю. Галоўны ж разрульвальшчык выправіўся на аўдыенцыю з Пуціным. Яна адбылася не ў Маскве, а Бішкеку, дзе праходзіў саміт краінаў СНД. Там Лукашенко зноў прапанаваў сваё пасярэдніцтва ў мірных перамовах. Если у вас будет желание вернуться в Минск снова, это к месту будет. Вы знаете, мы всегда готовы. Тым часам дэмакратычныя сілы звярнуліся ва ўрады ЗША, Еўразвязу і Вялікай Брытаніі з просьбаю арганізаваць канферэнцыю ў справе выхаду Беларусі з палітычнага крызісу. Выпрацаваць агульную пазіцыю, як дамагчыся вось у гэты момант маленькага вакенка магчымасцяў, якое адчыняецца, рэалізацыі максімальна нашых інтарэсаў. Скарыстаемся, значыць, мы можам штосьці атрымаць. Не атрымаецца, будзе страчаная магчымасць. Святлана Ціхановская анансавала хуткае вызваленне 100 вязняў і папікнула Лукашэнку, які ў рамках паўднёвага турнэ наведаў ахопленую грамадзянскай вайной М'янму. Але гучнейшым гэтым тыднем быў Сергей Ціхановскі. Былы палітвязень выступіў у Ейлаўскім універсітэце з прапановаю змяніць стратэгію захаду адносна Беларусі. Лукашенка не доўгатэрміновы партнёр. Ён часовы чалавек, які прыкідваецца пастаянным. Вы можете гаварыць з ім пра тактычныя рэчы, пра неафіцыйныя каналы ды Пуціна, вызвалення закладнікаў, парушэння паветранай прасторы. Гэта нармальна. Так працуе палітыка. Не абавязкова, каб табе падабаўся нехта, каб паціснуць яму руку. Але будаваць стратэгію, абапіраючыся на чалавека, чыя найлепшая якасць гэта кідалава, вялікая памылка. Ціхановскі прапановвае ЗША аднавіць прысутнасць у краіне і вярнуць амбасаду. Па-другое, узмацніць унутраны патэнцыял Беларусі, падтрымліваць людзей і інстытуцыі, здольныя ўтрымаць сістэму падчас пераменаў, а таксама цалкам перазагрузіць апазіцыю за мяжою. Напрыканцы ж тыдня Лукашенко знік з публічнага жыцця. Ад кадраў, як Лукашэнку сустракаюць у Амане, прайшло больш за 2 сотняў. Аднак, што беларускія дзяржаўныя медыі, што аманскія, пра візіт Лукашэнкі маўчаць, нібыта яго і няма. Андрэй Сульжыц, Белсат. Можа, гэта такі аманскі рэтрыт у Александра Рыгоравіча, хто яго ведае? Мы ж не ведаем, прэс-служба маўчыць. Што адбываецца ў працэсе перамоваў паміж ЗША і Беларусі на дадзены момант? Мы запытаемся ў нашага першага спікера, госця сёння Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціхановскай. Вечар добры вам, спадару Франак. Добрый вечар. Так, як бачым, Лукашенка другія суткі маўчыць у Амане. Навінаў па перамовам няма, па палітвязням вызваленым. Бакі ўзялі паўзу, пакуль у ЗША доўгія выходныя не скончыцца? Пра Аман, М'янму бачна, што Лукашенко спрабуе шукаць новых саюзнікаў, неабходна заключаць новыя кантракты. У першую чаргу ідзе гаворка пра ваенна-палітычную супрацу. Ён пашырае максімальна геаграфію краін, куды ездзіць, каб знайсці новых саюзнікаў. А пра ЗША то так, зараз ёсць паўза. Дакладна невядома, чым яна была выкліканая ў пачатку лістапада. Зараз святочны тыдзень ЗША. Мы спадзяемся, што ў снежні гэтыя кантакты адновяцца, і так мы рыхтуемся да выхаду новых людзей з турмаў. Мы ведаем, што амерыканцы настроеныя рашучыя, Джон Кол і Кріс Сміт, з якім мы камунікуем практычна кожны тыдзень. Яны запэўніваюць, што працэс размоваў ідзе, і амерыканцы гэта робяць для нас. Палітвязні патрэбны ў першую чаргу нам. Для амерыканцаў гэта гуманітарная місія, і яны бачаць, што тут могуць аказаць пазітыўны ўплыў і сыграць пазітыўную ролю. З аднаго боку, і Лукашенка анансаваў прыезд каманды Кола ў Менск на пачатку снежня, і, наколькі я ведаю, на наступным тыдні Дзяніс Кучынскі, прадстаўнік па міжнародных пытаннях Святланы Ціхановскай, таксама накіроўваецца ў Вашынгтон толькі. З якімі інструкцыямі адпраўляеце туды Кучынскага?
Так, Дзяніс Кучынскі правядзе сустрэчы і ў Белым доме з нашымі кантактнымі асобамі ў Нацыянальнай радзе па бяспецы і ў дзяржаўным дэпартаменце. Плануем кантакты таксама ў кангрэсе, ёсць шмат саюзнікаў. Нам трэба, каб Беларусь была ў фокусе, таму што Беларусь зараз абсалютна выпала з павесткі, усе абмяркоўваюць Украіну, мір, і няма такога разумення, што гэтыя дамоўленасці паўплываюць на Беларусь. Наша задача вось тэму Беларусі таксама падняць. Это найлепшы момант, калі вызначаецца будучыня рэгіёну, архітэктуры бяспекі, каб таксама прагучалі інтарэсы і беларускага боку. Ну, у прынцыпе, мы таксама рыхтуемся да перазапуску стратэгічнага дыялогу з ЗША, які пачаўся 2 гады таму назад, але гэта ўжо будзе на наступны год. То бок няма, Франак, разумення все-таки у заходніх сталіцах важнасці цяпер весці перамовы ў кантэксце менавіта мірных з Украінай і таксама нейкія рамкі так будучага існавання Беларусі так акрэсліваць. Гэтага няма, Франак. І можа тады і добра, што вось гэты скандал не скандал, але выйшла так з тым, што Сергей Ціхановскі цяпер акурат у Злучаных Штатах знаходзіцца разам з Вадзімам Пракоп'евым, і вось яны нібыта гэтая каманда мае быць вось тым адной з не ведаю ці трыбунаў, ну але той сілай, которая будзе лабіяваць інтарэсы Беларусі. І спадар Сергей Ціхановскі ўжо выступіў у Ельскім універсітэце і выказаў сваё бачанне стратэгіі дачынення з Беларусі. Яно адрозніваецца ад таго, што прэзентуе офіс Ціхановскай, так, Святланы. Фінляндызацыю Беларусі Сергей Ціхановскі бачыць больш прагматычны падыход, рэалпалітык нават у нейкім сэнсе. Дык можа гэта і добра, бо спрэчкі цяпер дыскусіі ёсць у інтэрнэце, што вось ёсць такая каманда, якая паралельна можа і ў канкурэнцыі з офісам Святланы Ціхановскай працуе цяпер у Штатах і там лабіюе наша пытанне. Ну, у першую чаргу, я думаю, што Беларусь гэта прыярытэт еўрапейскага звязу, таму што менавіта для еўразвязу важна, каб Беларусь, Малдова, Украіна, у прынцыпе, і Каўказ заставаліся незалежныя без расійскага кантролю і ўплыву. Злучаныя Штаты Амерыкі працуюць трошкі інакш, яны спрабуюць вырашаць крызіс за крызісам, і беларускае пытанне асобна вырашаецца ад украінскага. Па ўкраінскім працуе Келак, па беларускім працуе Коул, і задачы ЗША, якія яны самі абазначаюць у першую чаргу гуманітарныя, а менавіта доўгатэрміновае выбудоўванне адносінаў і ролі Беларусі, яно будзе ў першую чаргу на еўрапейскім звязе. Наконт таго, як падымаць пытанне Беларусі, я думаю, што чым больш увагі будзе да Беларусі, чым больш галасоў, чым больш мерапрыемстваў, тым лепш. І тут важная роля дыяспары і палітычных актывістаў і лідараў гаварыць пра Беларусь, каб гэтае пытанне ставілася, каб оно гучала і каб кантэкст беларускі разумелі. Таму чым больш будзе і сіламі дэмакратычных інстытуцыяў, кабінету, офісу Коордынацыйнай рады, дыяспары і сіламі асобных актывістаў, там і Вадзіма Пракоп'ева, і Сергея Ціхановскага, тым лепш. Таму тут нічога кепскага ў гэтым няма. Думаць там пра доўгатэрміновую будучыню стратэгію, тут розныя меркаванні могуць быць. Ну, я лічу, што Беларусь павінна у першую чаргу быць незалежнай, дэмакратычнай дзяржавай. Фінляндызацыя – гэта цікавы канцэпт, але яна ўспрымаецца ў тым ліку фінамі негатыўна, як абазначае залежнасць ад Расіі доўгатэрміновую, з якой фінам урэшце ўдалося выбрацца. Вось, таму нам все-таки, калі ставіць доўгатэрміновыя стратэгічныя мэты, яны павінны будавацца вакол еўрапейскай інтэграцыі. Але вы гатовыя супрацоўнічаць, так, вот з камандай Вадзіма Пракоп'ева і Сергея Ціхановскага? Ну, бо што тут хаваць? Ужо все медыі пра гэта паведамляюць. Ну, фактычна цяпер на нашых вачах ажыццяўляецца такі разыход офіса Святланы Ціхановскай і каманды Сергея Ціхановская, так, палітычны разыход, прынамсі, так, будуць паралельна працаваць. І вы лічыце, што бок гэта на карысць і шкодзіць не можа агульнай справе? Ну, я думаю, што тут разыход трошкі перабольшаны медыйна, таму што няма ніякай канфрантацыі. Сергей Ціхановскі і Вадзім, я ўпэўнены, яны шчыра вераць у дэмакратычную будучыню Беларусі, змагаюцца супраць Лукашэнкі. Ёсць розныя бачанні, як там скідваць Лукашэнку, як Беларусь вярнуць незалежнасць, але мэты ж у нас адны і тыя ж. Тут проста трэба выкарыстоўваць кожную
магчымасці кожнага чалавека. У нас не так шмат палітычных лідараў, і у нас не так шмат людзей у дэмакратычным руху, каб з кімсьці раскідвацца. Таму супрацоўнічаць трэба, безумоўна, усім, і трэба каардынавацца, і трэба не выносіць нейкія ўнутраныя разборкі на публіку. Я разумею, што часам свярбіць, часам хочацца, але гэта толькі на руку Лукашэнкі. І конечно, ёсць, безумоўна, недахоп каардынацыі, калі людзі жывуць у розных краінах, асабліва на розных кантынентах. Ёсць яшчэ і розніца ў часе. Але я думаю, што тут драматызаваць сітуацыю не варта. Тое, што ідзе дыскусія, і ў тым ліку генеруюцца розныя ідэі і розныя бачанні, гэта нармальна, і да гэта трэба спакойна ставіцца і проста шукаць паразумення і дзяліць сферу адказнасці, хто над чым працуе. Так, калі ўжо гэты матыў падсумоўваць, то наша аўдыторыя, тое, што паспелі прагаласаваць у чаце нашай трансляцыі, дарэчы, заклікаю, зараз зайдзіце, то пакуль яшчэ давайце хвілінку не будзем падсумоўваць, а пытанне пра тое, ці палітычны разыход Ціханаўскіх на карысць справе. Цікавыя варыянты адказу, галасуйце, праз хвіліну падсумуем, каб і Франака адпусціць, а пакуль, Франак, цябе падтрымаем. Пытанне, вось я паглядзеў, як вы пракаментавалі медыям папярэднія перамовы паміж Менскам і Вашынгтонам. Я працытую, мы размаўляем з амерыканцамі, працуем над вызваленнем, але перамовы вядзём з гопнікам, з гопніцкім крымінальным рэжымам, які не трымае свае слова, не трымае свае абяцанні, які перайграе ўсё. Таму амерыканцы дамаўляюцца пра адно, атрымліваецца іншае. Дамаўляюцца пра адных людзей, атрымліваюць іншых людзей, маецца на ўвазе, відаць, палітвязняў вызваленых. Але яны ўсё роўна працягваюць гэты працэс, і мы заахвочваем. Франак, і вось вы кажаце пра так жорстка датычна Александра Лукашэнкі. Сергей Ціханаўскі ў сваіх спічах вельмі падобна жорстка пачаў выказваць. Адкуль змена такой рыторыкі? Адкуль такая ўпэўненасць, што вам не давядзецца сядзець за адным сталом перамоваў? Ці вы там не чакаеце Александра Лукашэнкі? Ці гэта можа быць Віктор Лукашенко, бо ўсё больш пра яго чуваць, і нават Павел Латушка ў гэтай студыі, знаходзячыся, казаў пра яго як пра магчымага пераемніка, прынамсі так цяпер гучна ў менскіх колах. Гэта ж канстатацыя факта. Тут тое, што як рэжым сябе паводзіць, парушаючы міжнароднае заканадаўства, беларускае заканадаўства, здзекуючыся з людзей, як яшчэ па-іншаму яго характарызаваць, гладзіць па галоўцы, леяць, трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Цяпер я не бачу, каб рэжым дэманстраваў нейкай гатоўнасці да размоваў з беларусамі. Яму хочацца, безумоўна, выйсці з изаляцыі, яму хочацца, каб з ім усе гандлявалі і супрацоўнічалі, але пры гэтым ён працягне закручваць гайкі, трымаць людзей у закладніках і тэрарызаваць як суседзяў, так і беларусаў. І тут важна, з аднаго боку, пакідаць нейкія дыпламатычныя каналы для гуманітарных вызваленняў, а з іншага боку называць рэчы сваімі імёнамі, без ціску і без так жорсткай пазіцыі Лукашенко нічога не будзе рабіць. Гэта досвед 30 гадоў кіравання Лукашэнкі толькі пацвярджае. Вызваленне людзей – гэта першы крок, спыненне рэпрэсіяў неабходнае, каб новых закладнікаў не бралі. Але ўсё-такі нашыя ж мэты, яны доўгатэрміновыя. Нашыя мэты вывесці людзей з-пад уплыву Расіі, вярнуць суб'ектнасць беларускаму народу. І мы павінны над гэтым таксама думаць, з гэтым працаваць. І мне здаецца, што зараз да нашых саюзнікаў, заходніх саюзнікаў, Еўразвязу, ЗША гэтае разуменне прыйшло. І мне здаецца, што нават унутры самой сістэмы Лукашэнкі усе разумеюць, што ягоны час сыходзіць, ён так не генеруе ніякай візіі будучыні, у прынцыпе, прапанаваць нічога беларусам не можа, але ніхто не можа сабе ўявіць пакуль што, якім чынам вось гэтыя перамены настануць. І тут што мы можам рабіць, гэта іх набліжаць, гэта рабіць усё, каб аслабляць самога Лукашэнку, дапамагаць Украіне неабходна, таму што чым мацнейшая Украіна, тым слабейшы Пуцін, чым слабейшы Пуцін, тым слабейшы Лукашенко. І вось гэтыя рэчы таксама тлумачаць нашым саюзнікам, што мы робім на міжнароднай арэне кожны божы дзень.